час. І працягваем добрую традыцыю. У нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Артём Пінчук. Самая цікавая падзея ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І гэтым разам у праграме. Узгадаем, як краіна адзначыла Дзень народнага адзінства. Акунемся ў святочную атмасферу Дня бібліятэк. Агучым палітру мерапрыемстваў міжнароднага фестывалю анімацыйных фільмаў «Анімаёўка». Далучымся да ўрачыстасцей, што прайшлі да 105-годдзя Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы. Убачым, як адзначылі свае юбілеі тэатр юнага гледача і тэатр студыя кінаакцёра. Даведаемся, чым будзе здзіўляць 9-й рэспубліканскі фестываль беларускіх фільмаў у Брэсце. Завітаем на адкрыццё сімфанічнага сезону ў беларускую дзяржаўную філармонію. Пазнаёмімся з сучаснымі мастацкімі трэндамі на выставе «Восеньскі салон». І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Дзейнічай зараз у імя міру. Так гучыць дэвіз міжнароднага дня міру ў гэтым годзе, які адзначаецца сёння. Сімвалам свята з'яўляецца выява голубя, які нясе ў дзюбе аліўкавую галіну. Яго аўтар – іспанскі мастак Пабло Пікаса. Таксама сёння праваслаўныя вернікі адзначаюць раство Пресвятой Багародзіцы. Дзеву Марыю шануюць як царыцу нябесную, а свята адносяць да ліку 12 двунадзесятых падзей. Сімвал згуртаванасці, прыхільнасці ідэалам міру, дабра і справядлівасці. Беларусь на гэтым тыдні адзначыла Дзень народнага адзінства. Свята прымеркавана да гадавіны пачатку вызваленчага паходу Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь у 1939 годзе, у выніку якога падзеленыя па умовах рыжскай мірнай дамовы беларускі народ уз'яднаўся. З нагоды знакавай даты ў краіне прайшоў шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Так, адной з галоўных падзей гэтага святочнага дня стаў маштабны форум патрыятычных сіл. У сталічным палацы спорту ён аб'яднаў палітычных дзеячаў, актывістаў грамадскіх аб'яднанняў, парламентарыяў і моладзь з усіх куткоў краіны. Таксама ў Мінску зладзілі гарадскую акцыю «Родная народная». Яна хапіла ўсе раёны сталіцы. Наведвальнікам прапанавалі інтэрактыўныя і інфармацыйныя пляцоўкі, дзе можна было больш пазнаёміцца з культурнай спадчынай беларусаў. У Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі да свята прэзентавалі выставу «Беларусь адзіная». У экспазіцыі рэдкія дакументы з заходняй Беларусі і картаграфічныя матэрыялы. Таксама можна пазнаёміцца з успамінамі сучаснікаў гістарычных падзей 1939 года і мастацкімі творамі, сучаснымі выданнямі і публікацыямі вядучых беларускіх гісторыкаў. Напрыклад, Максім Танк пакінуў свае дзённікавыя запісы, якія ён рабіў штодня, вось, напрыклад, з пачатку уз'яднання заходняй Беларусі. І ў нас на выстаўцы вы можаце пабачыць цытату з яго дзённіка, якую ён зрабіў 17 верасня 1939 года, у якой ён перадае атмасферу, як жыхары заходняй Беларусі сустракалі войну Чырвонай арміі, як яны радаваліся гэтай падзеі. Сваё прафесійнае свята адзначылі на гэтым культурным тыдні ўсе бібліятэкары Беларусі. З імі і многія чытачы. Дзень бібліятэк. У якасці даты быў абраны дзень заснавання Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі 15 верасня. Напярэдадні святкавання ў галоўным кнігасховішчы краіны адбылася прэс-канферэнцыя. Завітаў у Алмаз ведаў і наш карэспандэнт Алесь Мойскі, каб даведацца, якія новыя тэхналогіі там выкарыстоўваюцца сёння. Сёння замовіць кнігі ў бібліятэцы можна не толькі з дапамогай картатэкі, але і электронных рэсурсаў. Я магу гэта зрабіць проста з дапамогай мабільнага тэлефона. Як гісторыя і сучаснасць сыходзяцца тут, у Алмазе ведаў, даведаемся сёння. У прэс-канферэнцыі да Дня бібліятэк прынялі ўдзел прадстаўнікі Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь і кіраўніцтва Нацыянальнай бібліятэкі, якія распавялі, што да 8 снежня гэтага года ў галоўным кнігасховішчы краіны павінна адкрыцца зала саюзнай дзяржавы. Яе змогуць наведаць чытачы, якім сёння па статыстыцы ад 9 да 91 года. Асаблівай папулярнасцю сярод іх карыстаецца электронная бібліятэка. І зараз працягваецца распрацоўка падобнай нацыянальнай платформы. Ресурсы всех библиотек-участниц будут объединены на этой платформе. И, по сути, это дает возможность сформировать единый информационный массив для нашего пользователя, доступ к которому будет обеспечен независимо от того, находится ли он в столице, либо в другом регионе. С точки зрения наших пользователей, они получат удобный инструмент работы с информацией. Это возможность находить информацию и выбирать способ получения ее. Например, если читатель привык работать с печатным документом, то он может увидеть, в какой библиотеке находится тот или иной документ и осуществить заказ на ту библиотеку, с которой ему удобно приехать и удобно работать. Если мы говорим о наличии цифровой копии, то
работа становится еще проще. Достаточно зарегистрироваться на платформе, и вы получите онлайн-доступ к любому документу. Летась у нацыянальнай бібліятэцы запрацаваў новы тэлеліфт. Кантэйнеры для кніг якога сталі заўважнымі ярка-чырвонымі, а не шэрымі, як раней, і больш удасканаленымі. Эта система представлена новыми образцами тележек. Тележки работают через весоизмерительный комплекс. Нельзя и нет возможности положить туда больше, чем предусмотрено самим программным обеспечением. Весоизмерительный комплекс анализирует то вложение, которое попало. Если оно превышает 10 килограмм, соответственно, система блокирует возможность его запуска. Новые есть тележки, которые осуществляют доставку особо ценных изданий. Они закрытые, защищенные. В дополнение к этим тележкам есть еще два образца, так называемых, как у нас их называют, драконы, по китайскому принципу изготовления и названия, которые осуществляют чистку всех подобного рода монорельсовых систем. Сёння супрацоўнікі бібліятэкі актыўна займаюцца алічбоўкай дакументаў. Зараз гэта газеты 20-х гадоў мінулага стагоддзя або часопісы «Маладосць» пачатку 80-х, дзе можна прачытаць творы Алеся Дудара або Валянціна Блакіта, адпаведна. Сярод алічбованых дакументаў рэдкія кнігі, на думку бібліёграфаў, і кніжныя помнікі. Различные документы 18-19 столетия. Дело в том, что здесь, чтобы вы понимали, идет разбиение по времени. То есть к книжным памятникам это относятся книги, которые до 1830 года. То есть это первые этапы, даже не печатных документов, а рукописных документов, а потом тоже печатные. До 1830 года. Много у нас таких есть, было Скорина, картографический тот же самый материал, исторические много документов. Многія каштоўныя дакументы праходзяць кансервацыю або рэстаўрацыю, як газеты часоў Вялікай Айчыннай і пасляваеннага часу. Гэтым займаецца ў нацыяналцы спецыяльны аддзел. Сейчас мы делаем газеты, именно которые руинированы. Это важно. То есть часто и многие и спрашивают, и интересуются именно, а как вы реставрируете книги старинные, да? Так книги до 1830 года выполнялись на тряпичной бумаге. Многие из этих книг, книг тогда было мало, их хранили на всем протяжении. И тогда раньше, 200 лет назад, допустим, их хранили, потому что их было мало. Когда интенсивно стало развиваться производство бумаги, соответственно, книги стали доступны все больше населению, более широким слоям. И грамотность появилась, опять же, да? То есть люди более грамотные стали, соответственно, у них много читали. Поскольку это было массовое производство, государство было не сильно богатым, то, естественно, использовалась самая дешевая бумага, самые дешевые краски, самые дешевые виды переплета. Кніжныя помнікі прадстаўлены на выставах і ў музеі рэдкай кнігі. Гэта адзіная ўстанова ў краіне, дзе можна ўбачыць пражскія выданні першадрукара Францыска Скарыны. Але гэта не самыя старэйшыя кнігі, бо ёсць і рукапісныя рэліквіі. Ёсць цікавая калекцыя ўсходніх рукапісаў, ёсць людзі, якія дастаткова прадвінута ведаюць, да прыкладу, пра такую з'яву, як арабаграфічныя рукапісы на старабеларускай мове. Для іх пытанне з найбольш старым, найбольш цікавым асобнікам таксама будзе вырашацца па-свойму. Такім чынам, у нацыянальнай бібліятэцы сыходзяцца сучасныя тэхналогіі і гісторыя, з якімі ў дзень бібліятэк пазнаёміліся Алесь Мойскі і Вераніка Ткаченка. Палітра беларускай культуры ў самым цэнтры расійскай сталіцы. У Маскве на гэтым культурным тыдні прайшлі дні Мінска. Цэнтральнай падзеяй стала канцэртная праграма з удзелам зорак айчыннай эстрады. Са сцэны прагучалі сучасныя хіты, залатыя шлягеры і мелодыі, якія сталі сапраўдным сімвалам Беларусі. Выступленні прафесійных калектываў можна было пачуць і падчас выставы кірмашу, якая разгарнулася на фестывальнай пляцоўцы «Маскоўскія сезоны» на Цвярской. Пакарыла маскоўскую сцэну на гэтым тыдні і суперфіналістка першага сезона шоу «Ікс-фактар Беларусь» Насця Краўчанка. Яна прадставіла нашу краіну на музычным конкурсе «Інтэрбачанне 2025». Яе матылёк узляцеў высока-высока і сарваў авацыі залы. Тым часам у Мінску на сцэне Палаца Рэспублікі яшчэ адзін суперфіналіст першага сезона шоу «Ікс-фактар Беларусь» Мікіта Бялько выступіў з вялікім сольным канцэртам. У рамках маштабнага шоу выканаўца прадставіў публіцы свой дэбютны альбом «Вышэй за неба».
Гэта музычная гісторыя, якая аб'яднала лірычныя балады пра каханне, філасофскія разважанні і запальныя танцавальныя нумары. Канцэртная праграма была пабудавана такім чынам, каб глядач змог цалкам пагрузіцца ў атмасферу альбома, перажываючы ўсю палітру эмоцый ад светлага суму да нястрымнай весялосці. В творчестве мы продолжаем экспериментировать, потому что треки все равно разные. То есть какие-то более такие сладенькие попсовые песни, есть песни, где больше живой музыки, что-то около поп-рок, также какие-то такие прям баллады, распевные о любви. Поэтому скорее мы еще щупаем стиль. Вот и следующая музыка, которая будет дальше, она тоже будет разной, я думаю. Конкурсныя і фестывальныя паказы лепшых работ айчынных і сусветных аніматараў. Фільмы пераможцы мінулых гадоў, творчыя і фан-сустрэчы. Магілёў праз 3 дні будзе сустракаць міжнародны фестываль анімацыйных фільмаў «Анімаёўка», што пройдзе з 24 па 26 верасня. 28-й па ліку форум аб'яднае прадстаўнікоў 78 краін. Пра геаграфію удзельнікаў, тэматычную палітру, адукацыйную і творчую праграмы, а таксама як у рамках фестывалю спалучыліся конкурсы мультыплікацыі і выяўленчай і дэкаратыўна-прыкладной творчасці, даведалася наша калега Ганна Пантелеева. Мария, здравствуйте. Мультипликация уже давно не ассоциируется с самым юным зрительским сегментом. В свое время «Анимаёвка» была задумана как фестиваль для детей и о детях. Действительно, он задумывался как фестиваль, в основном ориентированный на детскую аудиторию. И в первом году участие принимало всего лишь 12 работ, и все они были только из Беларуси. Но сегодня с развитием анимационного искусства, внедрением новых технологий, анимация становится разножанровой, более глубокой. И уже говорить о том, что это исключительно детская аудитория, не приходится. Фильмы, которые представляют на конкурс дети, они могли бы посоперничать со взрослым кино? По тематике, пожалуй, да. Потому что дети очень глубокие затрагивают темы, которые касаются личностного роста, отношений внутрисемейных, вопросы добра, зла, вопросы отношений со сверстниками. Действительно, не каждый взрослый может позволить себе взять эту тему, например, взаимоотношения с родителями. А ребята рискуют, берут, пытаются раскрыть. Ну, конечно, по профессионализму это несопоставимо. Не случайно наш конкурс называется, их 2 фестивальных конкурса, связанных с анимацией. Это конкурс анимационных фильмов и конкурс детского анимационного творчества. Как соединились в рамках анимационного кино конкурсы изобразительного искусства и декоративно-прикладного? С малых лет мы прививаем любовь к анимации через создание образов как на холсте бумаги, так и создание при помощи подручных материалов, соломы, шишек, неважно, но ребята погружаются в мир анимации. «Анимаёвка 2025» бьет собственные рекорды. Сколько в этом году стран участвует? Какие цифры, география? Это правда. Это крупнейший международный фестиваль в мире анимации. Он котируется как категория А-класса. И с каждым годом количество стран увеличивается. Но в 2025 году абсолютно рекордное количество стран, 78 стран и 715 заявок. Обычно из практики 2-3 страны новые, а здесь 12. В век технологических трансформаций анимация устойчиво заняла свою позицию. Сегодня и на телевидении используется анимация, и в кино, и в социальных сетях, мессенджерах. И, конечно же, все больше взоров в эту сторону, в сторону анимационного искусства. И вот такой всплеск внимания к анимации порождает и обоснованное стремление творческих людей все-таки найти признание у мировой общественности. Но фестиваль должен быть с историей, должны быть компетентные профессиональные жюри, и тогда все больше и больше будет участников, желающих подать свой фильм на конкурс. И второй момент, на мой взгляд, это большая и кропотливая работа Министерства культуры и Могилевского облсполкома, потому что эта работа не останавливается в течение года. И, конечно, Могилевское государственное предприятие «Кино-видеопрокат» свою лепту вносит, поскольку мы имеем уникальный опыт проведения подобного фестиваля. Во всей стране кинопрокатные организации больше не занимаются таким фестивалем такого масштаба. В прошлом году в конкурсе анимационных фильмов появилась новая номинация. Это «Лучший анимационный сериал». В этом году какие новшества?
Вы знаете, в этом году мы не стали вводить новые номинации. Мы пошли по другому пути и предложили нашему зрителю впервые голосование онлайн. И впервые кинопоказы пройдут по всей стране. Эхо анимаевки будет звучать уже после самого фестиваля. Да, это хорошая традиция. Уже не первый год мы сотрудничаем и с регионами Российской Федерации. После завершения фестиваля формируется программа лучших фильмов фестивальных «Эхо анимаевки» и в течение года транслируется на дополнительных площадках. Какие же призы ждут победителей? Гран-при фестиваля по традиции – это карандаш. Долгое время это был хрустальный карандаш. Но опять-таки сложности доставки побудили нас к тому, чтобы мы нашли альтернативные варианты, экологичные, из эпоксидной смолы, например, дуба натурального. Открою секрет, что в этом году это будет совершенно другой дизайн. И, конечно, каталог фильмов, каталог участников. Вот такой красивый. Всем будет в подарок. Искусственный интеллект в последнее время активно внедряется в творчество. Анимаевка отдает дань этому веянию? Сегодня технологичный век трансформации – это уже неизбежность. И, безусловно, у нас очень много есть фильмов, именно технологий, где используется искусственного интеллекта. И мы считаем это тоже нормально. Но вот тренд 2025 года все-таки возвращение к 2D-анимации. В целом новые технологии создания мультфильмов появляются? Появляются, и они, как правило, смешиваются друг с другом, рождаются какие-то невероятные образы, текстуры, подача. Самое главное вот в гонке за использованием этих инструментов технологичных не потерять самое важное – это вот воплощение творческого замысла, что изначально хотел рассказать режиссер. Нацыянальнаму акадэмічнаму тэатру імя Янка Купалы 105 год. На гэтым культурным тыдні ва ўстанове прайшлі ўрачыстасці з нагоды юбілею калектыва. Найстарэйшая беларуская тэатральная сцэна размясцілася ў самым сэрцы сталіцы. З яе адкрыццём пачалася эпоха станаўлення айчыннага прафесійнага тэатра. Белорусский театр – это флагман нашей культуры, не только у нас в стране, но и за ее рубежом. Поэтому, это, скажем так, это наше лицо. Поэтому тот вклад, который он всю жизнь носил, все эти 105 лет, и продолжает носить. Гісторыя купалаўскага тэатра ад А да Я прадстаўлена на выставе, якая была падрыхтавана пры падтрымцы Нацыянальнага архіву Рэспублікі Беларусь спецыяльна да юбілею. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 30 дакументаў. Самыя раннія з іх датуюцца 1926 годам. Праз фотаздымкі можна ўбачыць эвалюцыю любімай Паўлінкі. Ад першых старых дэкарацый да новых варыянтаў хаты Крыніцкіх. Здесь документы, я считаю, очень уникальные о работе театра в период эвакуации, отчеты военных политработников о спектаклях и концертах, которые давали артисты театра. Это тоже очень уникальные документы. Мы видим, что в составе агитбригад артисты выступали перед бойцами, командирами Красной Армии, поднимали их боевой и моральный дух. Это очень важно. У свой юбілей купалаўскі тэатр не аставіў без падарункаў і любімых гледачоў. Для гасцей была праведзена куратарская экскурсія, а прыемным сюрпрызам стала размова з галоўнымі героямі Паўлінкі. Я чувствую огромную ответственность, потому что я к этой роли очень долго готовилась, и каждый раз, выходя на сцену, у меня безумное волнение. Мне ужасно страшно, но в момент, когда я выхожу на сцену, я забываю обо всем, я превращаюсь в ту самую Павлинку и стараюсь передать зрителю вот эту жизнерадостность, яркость и вот эту душу белорусского народа. Падчас урачыстага мерапрыемства былі ўзнагароджаны не толькі артысты, але і тыя, хто заўсёды застаецца па-за сцэнай. Але без гэтых супрацоўнікаў цяжка ўявіць працу тэатра сёння. Ганаровыя падзякі былі ўручаны і майстрам сцэны. Сярод іх Зінаіда Зубкова, якая служыць у купалаўскім тэатры на працягу 65 гадоў. Тэатр добра, тэатр ласкі,
Тэатр па сапраўднаму беларускаму вымаўленню. Тэатр, які іграў усю класіку беларускую, але і спектаклі, які у ту пару гучалі ва ўсім Савецкім Саюзе. Мы былі чацвёртымі у СССР. Сёння тэатр таксама не змяншае абароты. Пастаноўкі калектыва любяць і чакаюць за мяжой. У сваю чаргу сцэна Купалаўскага адкрыта для выступленняў калег з іншых гарадоў. Так, гэтымі днямі на ёй выступае Паўночна-Асяцінскі дзяржаўны акадэмічны тэатр імя Владимира Тхапсаева. Потом к нам приезжает Томск в ближайшее время. И, конечно же, мы не можем не радовать во время их визиты. Мы также будем ездить и в Российскую Федерацию, и ближайший показ, естественно же, «А зори здесь тихие» в рамках 80-летия нашей Победы. Мы будем представлять свой спектакль на Качаловском фестивале в городе Казань. Сярод купалаўскіх п'ес Паўлінка мае найбагацейшую сцэнічную гісторыю. Сёння яна мае статус нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасці. І па традыцыі менавіта гэтай пастаноўкай пачынаецца і завяршаецца кожны сезон у Купалаўскім тэатры. Свой дзень нараджэння адзначыў на гэтым тыдні і беларускі дзяржаўны тэатр юнага гледача. Святкаваць 70-годдзе калектыў пачаў загадзя. На пачатку сезона там прэзентавалі трагедыю паводле Шекспіра «Макбет» у пастаноўцы Тацяны Самбук. Таксама да свята ва ўстанове разгарнулася літаратурна-дакументальная выстава «Тэатр, дзе нараджаюцца мары». У яе падрыхтоўцы удзельнічалі Нацыянальная бібліятэка Беларусі і Нацыянальны архіў. А ў свой юбілей, які супаў са святкаваннем Дня народнага адзінства, артысты паказалі на сцэне псіхалагічны дэтэктыў паводле Владимира Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Таксама музычны падарунак да юбілею тэатра юнага гледача падрыхтаваў квартэт саксафаністаў Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі і ўдзельнікі вакальнай студыі «Лемарі». Акрамя таго, каля 40 супрацоўнікаў установы былі ўзнагароджаны ганаровымі граматамі і падзякамі Міністэрства культуры, Мінгарвыканкама и самого театра. Мы решили так для себя, что каждый отдел нашего театра будет отмечен наградами. То есть и звуковой, и световой цех, и монтировочный, и администрация, и пошивочный цех, и художественно-декоративный, и бутафорский. Потому что мы уникальный в этом плане театр. Мы полностью под ключ выпускаем спектакль от 0 до того, как он появляется уже на сцене. Тэатру студыі кінаактёра споўнілася на гэтым тыдні 45. 17 верасня 1980 года быў падпісаны загад Дзяржкамітэта БССР па кінематаграфіі аб стварэнні эксперыментальнай творчай лабараторыі для падтрымання прафесійнай формы і ўдасканалення творчага майстэрства штатных артыстаў кінастудыі «Беларусьфільм». А вось першы тэатральны сезон калектыў адкрыў толькі ў 1982 годзе спектаклем «Усё яго жыццё» з Владимиром Гастюхіным у галоўнай ролі. Культурны юбіляр гэтага года займае асаблівае месца ў тэатральнай афішы сталіцы. Артысты тут іграюць і на сцэне, і ў кадры. Установа знакаміта не толькі сваёй трупай. Красамоўны тут і рэпертуар. У драматычным багажы, напрыклад, сусветная класіка. Ужо больш за 20 гадоў на падмостках прадстаўляюць п'есу Бернарда Шоу «Пігмаліён». У гэтым спектаклі таксама занята вельмі шмат артыстаў. Як кажуць, школу гэтага спектакля, які зрабіў Александр Васильевич Ефремов, прайшлі і мае вучні, якія выпускнікі, якім пашчасціла быць і працаваць у гэтым спектаклі, рабіць ось тое, што яны зараз робяць. Мінскаму гледачу тэатр-студыя прапануе і спадчыну нацыянальных драматургаў. Так, адна з апошніх пастановак – сцэнічная экранізацыя п'есы Алексея Дударова. Прэм'ера «Радавых» была прадстаўлена да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У знакавым для краіны спектаклі важным быў момант разумення акцёрамі трагічнасці гісторыі. Так, Віялета Крыванос у трупе 4-й год і для стварэння поўнага вобразу звярнулася да гісторыі сваёй сям'і. Мне очень помогла моя бабушка, она пережила блокаду. И, конечно же, ее разговоры, ее речи о войне, это, конечно же, для меня очень все важно. И это, собственно, мне и помогло вжиться и детально разобрать мою героиню.
Значную частку спектакляў для гэтых падмосткаў паставіў народны артыст Беларусі і мастацкі кіраўнік тэатра Александр Яфрэмаў. Асноўным крытэрыем для выбару будучай прэм'еры ён называе якасную драматургію. Дарэчы, зараз калектыў працуе над стварэннем новай пастаноўкі «Чайка» па Чехову. Чехов, когда сделал «Чайку», он написал «Чайку», Станиславский в 1898 году ее поставил, и выяснилось, что это первая пьеса о современности, которую поставлена в истории русского театра. Натхняльная гісторыя пра тое, як пераадоленне сумневаў і вера ў сябе дапамагаюць здабыць сапраўднае педагагічнае майстэрства. У кінатэатрах краіны на гэтым культурным тыдні адбылася рэспубліканская прэм'ера фільма «Класная» нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Карціна расказвае пра жыццё маладой настаўніцы, якую накіравалі па размеркаванні не ў сталічную гімназію, а ў сельскую школу ў аграгарадок. Юнаму педагогу трэба знайсці падыход да няпростага 11 класа, класнае кіраўніцтва, якім ёй даверылі, палюбіць жыццё ў глыбінцы, а таксама ўсвядоміць, у чым заключаецца пакліканне настаўніка. Рэжысёрам фільма стаў Кірыл Халецкі. Галоўныя ролі выконвалі як маладыя, так і масцітыя беларускія акцёры, а таксама вядомыя блогеры. Школа была в жизни у каждого. Педагоги – это важная часть нашей с вами жизни, и они делают подвиги каждый день. Поэтому этот фильм, он посвящен именно педагогам. Они главные герои фильма, и очень бы хотелось, чтобы после просмотра зрители захотели поговорить со своими классными руководителями, со своими педагогами и просто сказать им спасибо. «Класная» адкрые 9-й рэспубліканскі фестываль беларускіх фільмаў, які адбудзецца ў Брэсце з 25 па 29 верасня. Пасля 12-гадовага перапынку форум пройдзе ў абноўленым фармаце. Нязменным застаецца місія папулярызацыі беларускага кінематографа. Гэтым разам фестываль аб'яднае дзяржаўныя студыі, тэлевізійныя кампаніі і незалежных кінавытворцаў. Пра фільмы, што складаюць конкурсную і пазаконкурсную праграмы, акцёраў і рэжысёраў, што завітаюць у горад над Бугам, а таксама як і дзякуючы каму з'явіўся нацыянальны кінафорум у наступнай размове. Валентина Алексеевна, приветствуем вас. Добрый день. «Хрустальный аист над Бугом» актеры и режиссеры вспоминают с ностальгией. Фестиваль в Бресте, он отличался каким-то особым таким духом, потому как город Брест очень гостеприимный город. Прекрасные люди, прекрасные зрители, хорошее руководство, главное, которое нам всегда помогало. Идея зарождения фестиваля, она не родилась на каком-то вот таком простом случае. Предшествовали многочисленные смотры, конкурсы киностудии «Беларусьфильм», которые еще начинались во времена Владимира Владимировича Карша-Саблина, нашего основателя белорусского кино. В этом фестивале участвуют фильмы, созданные в течение с 2020 по 2025 год, за 5 лет. На сегодняшний день, когда просмотрела отборочная комиссия более 50 только киностудий «Беларусьфильм», но есть студии, которые дали заявки и хорошая работа. Это студии, независимые студии. Конечно, и ваш канал, который вошел в конкурсную программу, Белтелерадиокомпания, ИОНТ, СТВ. Наша задача творчески, во-первых, поднять фестиваль. Для этого у нас будут круглые столы, посвященные белорусскому кино. Конечно, год такой очень важный для нас. Год 80-летия со Дня Победы. И фестиваль посвящен этому великому событию. Но и так получилось, что в конкурсе «Красный конвой» проходит тема Великой Отечественной войны, и это очень важно. В этом году мы обратились в киноархив Дзержинский. Редкие кадры о Бресте, о Брестской крепости тоже будут показаны, и будет круглый стол, посвященный теме войны, прямо непосредственно в музее «Брестская крепость». Также планируем мы показать фильмы наших мастеров белорусского кино, документально «Брестская крепость. Веду бой» Пикмана и других наших режиссеров. Конкурсная программа у нас очень плотная. Она будет проходить в Бресте в 2 кинотеатрах. И тоже, что у меня впервые, что кинотеатры города Бреста трехзальные. Такой ремонт в кинотеатре «Мир» и в кинотеатре «Беларусь». То есть они готовы для формата таких больших международных фестивалей.
И самое, наверное, еще вот для меня то, что я, может быть, больше люблю в творческой программе фестиваля, это выставки. У нас уникальные есть костюмы, уникальный реквизит на киностудии. Мы сейчас с вами вспоминаем «Хрустальный аист», но наверняка не все зрители, они помнят этот фестиваль и, конечно же, даже не знают его историю и чем он был славен. Традиции, которые заложил основатель белорусского кино Владимир Владимирович Курсаблин, продолжил их Виктор Тимофеевич Туров. Поначалу планировали, что фестиваль будет плавающий по всем областям. Но когда мы приехали в Брест, как нас приняли, как раз у нас прошла только вот накануне встреча на киностудии «Беларусь» с президентом Александром Григорьевичем Лукашенко. Мы приехали такие уверенные, с поднятым настроением, чтобы сделать что-то такое уникальное с белорусским кино. И, конечно, тогда нас очень сильно поддержала область и финансово, и организационно. И вот с тех пор, как бы мы в Бресте уже развивали свой фестиваль. Все там было, и фильмы нам давали самое лучшее для показа. И российская программа у нас тоже всегда была, присутствовала. «Дорожка» у нас была, когда приходили люди, выступали актеры, приветствовали. Было столько людей, бросали цветы актерам. Это было какой-то такой ретро-стиль какого-то вот такого восторженного отношения к кинематографу. Мы стараемся напоминать нашим зрителям о великих наших мастерах. У нас учрежден на фестивале национальном приз имени Турова, приз за дебют, приз Михаила Николаевича Пташука, чтобы не забывали, но его картину в августе 1944-го забыть невозможно. И, конечно, наших операторов, талантливых, Юрия Александровича Марухина за операторскую работу учрежден приз. В этом году Союз кинематографистов учредил приз за изобразительное решение имени Игнатьева Евгения Алексеевича, лауреата Государственной премии, заслуженного деятеля искусств и нашего бывшего главного художника киностудии. Но еще приз, который Союз кинематографистов учредил за честь и достоинство, за преданность белорусскому кино, это вручается уже тем людям, которые действительно преданы и в любые времена, в любых экономических ситуациях они делали кино, они были преданы киностудии. Яшчэ больш музыкі і песен. Маладзёжны тэатр эстрады вялікім гала-канцэртам распачаў на гэтым культурным тыдні свой 29-й творчы сезон. Пасля вакацыі на сцэне прагучалі як лепшыя нумары з папулярных мюзіклаў тэатра, так і новыя праекты і летнія прэм'еры артыстаў установы. Насычаная праграма адкрыцця сезона – гэта толькі пачатак. Артысты рыхтуюць шэраг сюрпрызаў для сваіх гледачоў. Впервые театр эстрады будет задействован в большом мероприятии в Москве, в Большом Кремлевском дворце с концертом «Реквием» каждый третий. Впервые мы взялись за подготовку театрального проекта «Мастер и Маргарита» по мотивам произведений Булгакова. Ну и традиционно большие проекты на сцене Дворца Республики. У Беларускай дзяржаўнай філармоніі прайшоў канцэрт адкрыцця 88-га сезона установы і 98-га сезона дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь. Разам з калектывам выступіў адзін з самых тытулаваных кітайскіх піяністаў Джэ Юэн. Рэпертуар знакавай праграмы склала спадчына Людвіга ван Бетховена. Сімвалічна, што сёлета адзначаецца 255-годдзе з дня яго нараджэння. Адкрыў вечар канцэрт нумар 5 для фартэпіяна з аркестрам. Сваё сачыненне нямецкі кампазітар напісаў у Вене пад атакай напалеонаўскіх войск. Канцэрт вылучаецца з усёй творчасці музычнага тытана сваёй працягласцю. Это последний концерт композитора, и он очень достаточно техничный. Был случай, когда в Вене, значит, стал зритель и сказал, что это, ну, как бриллиант, потому что технически это достаточно сложный концерт. И поэтому он говорит, что если мы откроем наш сезон этим концертом, то таким образом мы заложим, ну, все хорошее на будущее. Жывапіс, графіка, фатаграфія, скульптура, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва і інсталяцыі. У сталічным палацы мастацтва разгарнулася штогадовая выстава-продаж «Восеньскі салон». 11-я па ліку панарама талентаў маладых беларускіх аўтараў прэзентуе ў выставачных залах больш за 550 работ 260 мастакоў. У экспазіцыі прадстаўлены творы на любы густ і ў розных цэнавых катэгорыях.
Пра што думае сучасны айчынны аўтар, якія матэрыялы могуць стаць асновай яго работы і як далёка могуць зайсці яго эксперыменты. Адказы на гэтае пытанне можна знайсці ў сапраўдным арт-лабірынце. Маштабная выстава прапануе мінчанам мастацкае асэнсаванне самых розных тэм. Напрыклад, Кацярына Літоўчык стварыла серыю палотнаў, у якой адлюстравала свае разважанні пра ролю архітэктуры. Яе графіка зачынена шыбамі, такім чынам ператвараючы ілюстрацыі ў сапраўдныя вокны. Комплексны падыход прадстаўлены і ў калажах «Нараджэнне з пустэчы» Юлии Дранец. У меня всегда довольно ироничные работы, но здесь довольно много о печали, о грусти, о прожитых моментах, которые никогда больше не вернуть. И я думаю, что если хорошо всмотреться, это можно будет заметить. Значную частку выставы склалі арыгінальныя рашэнні ў класічных напрамках мастацтва. Так, Паліна Трускоўская выткала габелен з металу і поліэтылену. Яе канцэптуальнае палатно – выказванне на тэму адносін чалавека і прыроды. Тут чорны пластык адсылае да забруджаных водаў. Паэксперыментавала з жывапісам і сімвалізмам і Ганна Плотнікава. Яе дыптых аўтапартрэт у трывожным полі апісвае асабістыя хваляванні на прыкладзе пейзажу. Пэўную драматычнасць ствараюць шырокія акрылавыя мазкі і кантрасная колеравая гама. Тут название такое «Автопортрет в тревожном поле». И это, с одной стороны, автопортрет на фоне пейзажа, который такой предгрозовой, а с другой стороны, мы все люди сейчас находимся в таком постоянном тревожном состоянии, и это не может не отражаться. Я как художник, думаю, просто это транслирую. Здзіўляюць сёлета ўдзельнікі восеньскага салона і маштабамі сваіх творчых праектаў. Прастору практычна ад столі да падлогі заняла калекцыя замалёвак пастэлю, кампазіцыя своеасаблівы мастацкі кубік Рубіка, дзе асобныя сюжэты могуць мяняцца месцамі. Сярод іх як пейзажы з вокнаў майстэрні, так і выпадковыя скетчы. Здесь нет никакого сюжета, здесь нет никакой композиции, здесь нет никакой логики, поскольку эти работы, как и игра Буриме, и в слова можно накрутить сколько угодно. Ее можно повесить в линейку, ее можно повесить в змейку. Эти ряды можно перекомпоновать хоть всю жизнь и заниматься этим целыми днями. Выстаўленыя работы дэманструюць кола тэм, якія хвалююць сучасных творцаў. Некаторыя адлюстроўваюць у сваіх работах пачуцце да радзімы, як гэта зрабіла Анастасія Чадзі. Яе аўтэнтычнае пано прысвечана Палесю. Згаданы матыў перадаецца праз керамічныя пейзажы. Матывам для стварэння кампазіцыі можа стаць і вопыт з практыкі йогі. Такую ідэю Ірына Котава прадставіла адразу і ў жывапіснай плоскасці, і ў аб'ёме. Идея работ этих – это одна работа из триптиха. На самом деле тут представлена одна работа, их три. Она пришла ко мне прошлой осенью, когда я проводила практики кундалини-йоги с очень глубокими техниками погружения за пределами ума в трансцендентное состояние. Выстава таксама знаёміць з унікальнымі тэхнікамі. Адну з такіх цыянатыпію прадэманстравала Ганна Мельнікова ў сваім дыптыху. Масштабное произведение, состоящее из 32 стеклянных панелей, созданное при помощи не печатного способа фотографии, а различных ручных техник, авторской печати. И в ней, конечно же, еще и заложен достаточно интересный философский подтекст. Это пространство и время, которое движется через такой монотонный синий цвет, образует определенные линии. З навінак гэтым разам экспануюцца творы дызайну інтэр'ера. Наведвальнікаў палаца мастацтва традыцыйна чакае і шэраг мерапрыемстваў у рамках праекта: кінасеансы, лекцыі, майстар-класы і ноч восеньскага салона. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, спектаклямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і празважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.